А русский рок говна кусок? Абсолютно. Чаму? Тому што гэта не рок. Я не разумею, чаму гэта называюць рокам. Ну, рок для мяне гэта ўвогуле такая дэфініцыя больш маркетынгавая, чым музычная. Просто таму, што такое рок-музыка? Ты можаш мне сказаць? Не, я вось тебе запраціў для гэтага. Я таксама не магу сфармуляваць, што такое рок-музыка ў 2024 годзе. Просто таму, што ну, вось ёсць нейкія там вузкія стылістычныя межы. Так. А далей, ну, то бок, тыя, хто зараз там нашпігаваны тегамі рок-музыка, для мяне з'яўляецца чым заўгодна, толькі не рокам. Таму што рок – это ўсё ж такі ну, нейкая дэфініцыя, якая прадугледжвае свабоду, драйв, нейкую там разрыў шаблонаў, то бок гэта мусіць не адпавядаць чаканням масавай аўдыторыі, але быць для іх цікавым нечым.